Сябры, вітаю вас з Росіцы. Гэта райскі куточак на самай поўначы Беларусі. Сапраўды тут можна бачыць вельмі маляўнічыя краявіды. Прыгажосць гэтых кветак, прыгажосць храму дазваляе чалавеку тут асабліва адчуць пэўную гармонію і задумацца аб жыцці лепшым. Натхняе гэта атмасфера падумаць аб тым, што сапраўды ў гэтым свеце чалавек створаны дзеля таго, каб жыць шчасліва. Напрыклад, хто б з нас не хацеў такога жыцця, якое меў цар Саламон. Саламон, герой старога запавету, быў сябрам Бога, меў прызнанне ў людзей. Аўтарытэтам быў не толькі ў сваім народзе для падуладных, але і для суседніх цароў. Не кажу ўжо пра той матэрыяльны дастатак, які дазваляў цару Саламону жыць у раскошы. Але ж такое жыццё магчыма для кожнага. Так, сапраўды, не кожнаму з нас наканавана быць царом. Але кожны з нас можа асягнуць такога ўзроўню жыцця, у якім будзе і гармонія, і шчасце. Дзеля гэтага нам усім патрэбна толькі мудрасці. Заўважце, Саламон атрымаў усё тое, пра што мы ўзгадалі, і аб чым большы з нас можа толькі марыць, з адной простай прычыны. На запыт Бога, што ён хацеў бы у яго папрасіць, цар папрасіў мудрасці. Што такое мудрасць? Саламон сам гаворыць у сваёй просьбе. У першай кнізе валадарстваў знаходзім гэтыя радкі. Здольнасць адрозніваць дабро ад зла. Навучыцца адрозніваць дабро ад зла – гэта вельмі важная справа. Гэта не банальная справа. Бо ў жыцці кожны нібыта выбірае дабро, але пасля, як аказваецца, па выніках часу, па пэўным часе, тое, што абраў, гэта не ёсць тое, аб чым чалавек так насамрэч марыў. Чалавек усяго толькі памыліўся, не быў у стане у тым, у чым абірае, і што яму падаецца дабром, убачыць небяспеку, убачыць зло. У чым справа? Праблема ў тым, што не проста чалавеку вызначыць, што ёсць дабром, а што ёсць злом. Так, як гаворыцца у народзе, не ўсё золата, што блішчыць, а найбольш прывабна заўсёды упрыгожваецца брама ў пекла. Так і з дабром і злом. А таму і ў жыцці. Пасля эйфарыі часам надыходзіць расчараванне. А цяпер пра рэаліі нашага зямнога жыцця. Так бы мовіць, паспрабуем застасаваць мудрасць Божага слова на практыцы. Сёння мы як ніколі прагнем пераменаў у нашым грамадстве. Надыходзіць момант, калі накручванне спружын людскога цярпення у грамадстве пачынае дасягаць крытычнага моманту. І усе як могуць, кожны як здольны, як умее, спрабуе вырашыць тыя праблемы, якія ёсць. Той, хто з'яўляецца сапраўдным хрысціянінам, таксама сацыяльныя праблемы не абыходзіць бокам. Але будучы адкрытым на сацыяльнае вучэнне Касцёла, прымае актыўную пазіцыю і, гаворачы мовай Касцёла, праяўляе сваю палітычную любоў. Мінулы раз у разважанні хрысціянін і выбары там парушалі гэтую праблему і ўзгадывалі пра
палітычную любоў. Што ж гэта такое? Асабіста я сказаў бы, што палітычная любоў гэта вырашэнне сацыяльных праблем з клопатам не толькі пра сваё дабро, але перадусім пра дабро агульнае. І пры гэтым пазастаючыся верным свайму сумленню. У супрацьлегласці да палітычнай любві, калі таксама чалавек імкнецца вырашаць сацыяльныя праблемы, але па-свойму, і пры гэтым забываецца пра сваё сумленне і ў сваіх дзеяннях прыярытэтна кіруецца інтарэсамі прыватнымі, а не супольным дабром. Паяўляецца палітычная прастытуцыя, а не любоў. Прабачце за такі тэрмін, але ён найбольш пасуе, таму што чалавек прадаецца за матэрыяльныя даброты, сваё штосьці духоўнае прадае за матэрыяльнае. Іншага тэрміну я не ведаю. І ў выніку вось гэтай блатаніны паміж дабром і злом, адбываецца змена таксама паняццяў. Пагрозы для дальнейшага існавання аўтарытарнага рэжыму ў краіне называюцца пагрозамі для дзяржавы. Жаданне змены палітычнай улады, жаданне народа называецца падрыхтоўкай перавароту. Збіццё мірных грамадзянаў навядзеннем грамадскага парадку. Агучваемыя працаўнікамі улады і журналістамі фізычныя пагрозы для народу памкненнем захаваць стабільнасць. Уяўляеце, якая это блатаніна? І вось гэта так на словах, словамі будуецца царства падману, хлусні. А ў рэчаіснасці адлюстроўваецца гэта такім праяўленнем. Напрыклад, хтосьці ў нашай краіне незадаволенымі людзьмі перапаўняе турмы. За апошніх пару месяцаў, больш 1000 людзей было хоць часова, але пазбаўлена па палітычных матывах, пазбаўлены волі. А хтосьці ў гэты самы час збірае плошчы мірных грамадзян, поўных надзеі на лепшыя і законныя перамены ў жыцці асабістым і ўсёй краіны. Гэта збіраюцца людзі, якія, зразумеўшы сваю чалавечую годнасць, выбіраюць свабоду як найбольшую каштоўнасць свайго жыцця. Сапраўды, у такой сітуацыі некаторыя могуць заблытацца і не ведаюць, што рабіць. Некаторыя не ведаюць, да якіх сілаў прымкнуць, далучыцца. Я ж хачу прыгадаць у гэтай сітуацыі слова Святога Пісання і звярнуць увагу, што мудрасць лепшая за сілу, як кажа Біблія у кнізе Эклезіаста, у раздзеле 9, верш 16, а далей Эклезіаст у вершах 17 і 18 дадае: словы мудрых спакойныя, выслухоўваюцца лепей, чым крык валадара сярод дурняў. Мудрасць лепшая за вайсковую зброю, але адзін грэшнік загубіць многа дабра. Вось, сябры, гэта словы Святога Пісання, да такой мудрасці заахвочвае нас сам Бог. І хацелася б, будучы ў росіцы, пажадаць мудрасці усім нам. Я малюся ў росіцы за ўсю нашу краіну, за ўсіх нас. Малюся, каб сапраўды нашаму народу у гэты час, калі пачаў дзьмуць вецер пераменаў, каб нам хапіла мудрасці зрабіць
правільныя выбары ў сваім жыцці, каб мы былі здольнымі духоўнае абраць на карысць матэрыяльнага, каб былі здольнымі таксама абраць свабоду нават на карысць жыцця. Ведаеце, жыццё гэта сапраўды вельмі каштоўны дар, але гэты дар не ёсць дарам абсалютны. Мучанікі з Росіцы, благаславёныя айцы, якія шмат выцерпелі і ад камуністаў, і ад фашыстаў, і ўрэшце рэшт, які ў часе Другой сусветнай вайны ахвяравалі сваё жыццё, яны тым самым паказалі, што жыццё гэта не абсалютная каштоўнасць. Яны аддалі жыццё, але захавалі сваю людскую годнасць. Годнасць чалавека, якую дае Бог. Я неяк разважаў на адным з відэо пра годнасць чалавека. Дык вось, годнасць чалавека, яна большая каштоўнасць, чым само зямное жыццё. Свабода чалавека, яно таксама больш важная каштоўнасць, чым жыццё чалавека у прыгнечанасці. Таму што праз выбар духоўнага мы выбіраем жыццё вечнае. І няхай Бог дазволіць усім нам у гэтым часе зрабіць правільныя выбары. Сябры, даслухалі да канца, не забудзьцеся таксама паставіць падабайку, дзяліцеся відэа ў сацыяльных сетках, падпісвайцеся на канал, і гэта будзе гарантыяй таго, што мы з вамі, як Бог дасць, сустрэнемся і далей на гэтым YouTube-канале. Усяго добрага, яшчэ раз прывітанне з Росіцы.